Вогненны конь. Згодна традыцыі, што цягнецца аднекуль спрадвеку, з гушчара, дзе не брат, а воўк чалавек чалавеку, ва ўсю моц на камяністы ўзгорак 21 веку нясецца вогненны конь. Пасмамі грывы ліжа паветра. Яго стыхія — агонь. Вока нельга адвесці, заварожвае грацыя, спрыт, а якія іскры ляцяць з-пад ягоных капыт. Чырвона-залатымі языкамі агонь, які шлях трыумфу выбера вогненны конь. Красуецца на п'едэстале стаўленік Марса і грывы, вецер хвост развівае, расчэсвае грыву, да вечара зранку новую шукае каханку улюблёнец маланкі. Задаволены гнеўны вогненны Марс, у люстры падзей профіль яго і анфас, ён і зараз дарэмна не марнуе свой час. Невядома, калі яшчэ такі выпадзе шанец. Таму адпрацуе па поўнай ягоны пасланец. Стыхія агню. На дачырвані распечаны канфрантацыі праз. Хоць штосьці залежыць ад нас. Крыкуны — самыя што не ёсць баязліўцы. Навальніца раскатвае гром на сваёй калясніцы. Маланка. Пранізваюць прастору яе бліскавіцы. Прадчуванне бяды. На месяц ваўчыцаю вые. Маслам і помсты агнём не тушаць такую стыхію. Вогненны конь выйшаў на арэну ў бягучым годзе. Толькі палыхае даўно. 4-я частка стагоддзя.